Браты, Так. вы толькі паглядзіце. І што? Ого! І што тут смешнага, Топа? Ага. Як ты гэту коробку сюды прынесла? А, яна, напэўна, пустая. Вось і не пустая. Пустая, пустая. Топа, Яна, мы што, прыйшлі сюды, каб спрачацца? Давайце лепш з гледачамі павітаемся. Ой, і праўда, прывітанне ўсім. Салют, сябры. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Ну, а цяпер ужо можна ў гэтую скрыню зазірнуць? У Яны спытайся. Яна ж гаспадыня. Яначка, скажы, калі ласка, а што ў цябе там схавана? Там мая калекцыя. Калекцыя? Ух ты! А якая? Любімая. Дзядуля Дабрадзей, Так. я дазваляю вам каробку адкрыць. Ой, дзякуй, Яначка. Так. Ой, лялька. Якая прыгажуня, а? Лялька! У цябе што, калекцыя з адной лялькі? О, а вось і не з адной. Ой, ой, колькі лялек у цябе. І якія ўсе прыгожыя. Хо-хо. Мне яны таксама вельмі падабаюцца, дзядуля Дабрадзей. Ну што гэта за занятак? Лялечкі збіраць. Ой, цудоўны занятак. Опа, што цябе здзіўляе? Лялькі! О, Хо, вось у мяне будзе калекцыя, дык калекцыя. Ой, дзядуля Дабрадзей, куды гэта Топа пабег? Пакрыўдзіўся, напэўна. Хо, з-за чаго? Мы ж яму нічога дрэннага не зрабілі. Проста ў мяне ёсць калекцыя лялек, а ў яго ніякай няма. Вось ён і засмуціўся. Ну, не хвалюйся, даражэнькая, не хвалюйся. Я ўпэўнены, ён абавязкова вернецца хутка. А мы пакуль мультфільм паглядзім. І дзеткі таксама, думаю, будуць не супраць. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, пакажы цікавую казку. Та-та-та-та-та-там. Глядзіце, што ў мяне ёсць. Ой, Збанок, ты мёдам хочаш нас пачаставаць? Куды? Асцярожней. Гэта мая калекцыя. Якая калекцыя? А ты думала, што толькі ў цябе калекцыя ёсць? Топа, ты збіраеш збаночкі з-пад мёду? Канешне. Збіраю. І колькі ў цябе збаночкаў у калекцыі? Ага. Ну, шмат. Гэта ў мяне лялек шмат, а ў цябе адзін збанок. А вось і не адзін. Ага. А, во, бачылі? Ой, асцярожненька, Топачка, каб не разбіліся. Я, дзядуля Дабрадзей, ведаеце, як іх берагу? У, вельмі, вельмі берагу. Вось гэты для ліпавага мёду. Гэты для ляснога. А вось гэты самы маленькі. Ведаеце, для чаго? Ну? Для мядовага водару. Ого, які ты малайчына, здорово прыдумаў. Падумаеш! Што? Ля-ля-ля-ля-ля, моя калекцыя ўсё роўна самая лепшая. Ля-ля-ля-ля. Не! Мая! У мяне вунь якія прыгожыя збанкі. Ой, А мае лялькі прыгажэйшыя. Іх у Мае. мяне раз, два, тры, цэлых Ай-яй-яй! чатыры. А ў мяне раз, два, тры. Тры? Усяго толькі тры, Топачка, а ў мяне раз, два, тры, чатыры. А якая розніца колькі? Ну якая? Ёсць розніца, ёсць. У мяне вялікая калекцыя, а ў цябе малая. У мяне малая. Ой, якая свістулька. Ух ты! Дзядуля Дабрадзей, адкуль яны ў вас? А гэта мая калекцыя. О, невялікая пакуль, але абавязкова яе павялічу. Вось паслухайце. Як прыгожа яны спяваюць. Быццам птушачкі. Займаюцца. І гэты дракончык таксама можа спяваць. Яшчэ як! Вось паслухайце. І вось гэта калекцыя, дык калекцыя. Калекцыі, сябры мае, бываюць самымі рознымі. Зараз я вам нешта пакажу. Оп! О, напрыклад, хлопчык з Канады, Гары, сабраў калекцыю пыласосаў. Нішто сабе! Напэўна, у яго пакоі чысціня ідэальная. Ага. А дапамагаюць яму ў гэтым 40 пыласосаў. О, ажно 40? А дзе ён іх узяў? Набыў у магазине, прычым за ўласныя грошы, якія атрымаў ад бацькоў на кішэнныя выдаткі. Незвычайная калекцыя, нічога не скажаш. Ой, дзядуля Дабрадзей, а лялькі, як я, хто-небудзь яшчэ збірае? Так, Яначка, і не толькі маленькія дзяўчынкі, а ўявіце сабе, жыхарка Германіі Бэціна Дорфман сабрала калекцыю з 15 тысяч лялек Барбі. Ого! Мне б столькі. А пяцігадовая Марыка з Расіі здзівіла ўсіх вялікай калекцыяй ластыкаў. І ў мяне калі-небудзь будзе вельмі вялікая калекцыя збанкоў. А ў мяне лялек. Абавязкова. А галоўнае, ведаеце, што, мае даражэнькія калекцыянеры? Што? Галоўнае, што ў нас ёсць хобі, любімы занятак, які упрыгожвае наша жыццё і робіць цікавым і насычаным. А зараз самы час паглядзець зноў мультфільм. Глядзім. З задавальненнем. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, аднясі ў казку. Ну што, калекцыі складаем, да сну рыхтавацца пачынаем. Гэта моя мама. Раз, два і гатова. Ой, цудоўна! Якія вы ў мяне малайцы! Ну што, будзем развітвацца? Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.